Евангелле паводле Марка. Езус з'явіўся 11 і сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелле усякаму стварэнню. Хто паверыць і ахрысціцца, будзе збаўлены, а хто не паверыць, будзе асуджаны. Тым, хто паверыць, будуць спадарожнічаць такія знакі. У маё імя будуць выганяць злых духаў, будуць размаўляць новымі мовамі, змеяў рукамі браць будуць, і калі штосьці атрутнае вып'юць, не пашкодзіць ім. На хворых будуць ускладаць рукі, і яны выздаравеюць». Пасля размовы з імі пан Езус узнёсся ў неба і сеў праваруч Бога, а яны пайшлі і паўсюль прапаведавалі. Пан садзейнічаў ім і пацвярджаў слова знакамі, што яму спадарожнічалі.